Ніл Елевіч, ты кажаш, я не ведаю вайны. Ты кажаш, я не ведаю вайны, што мне было тады гадоў замала. Чаму ж яна мае забрала сны? На ўсё жыццё наперад сны забрала. Чаму ж амаль не кожныя начы я прачыняюсь, скаваны жахам, хачу ад смерці лютай уцячы, і стрымгалоў бягу аўсом няжатым, паўзу бульбянішчым па баразне, да хмызнякоў куляюсь па пожні, але ратунку мне няма ў сне. У вочы стрэл грыміць у них апошні. Я ведаю, пазбыцца гэтых сноў не дапаможа мне ніхто на свеце. Я буду трызніць імі зноў і зноў. Яны мае навек да самай смерці. Застаўшыся з маленства на вайне, я аднаго хачу, мая краіна, каб гэта скончылася ўсё на мне, каб гэта ўсё не стала доляй сына.